Чацвёра нелегалаў з Марокко затрыманы каля беларуска-польскай мяжы. Паведамленне аб спрацоўцы сігналізацыі на адным з участкаў паступіла на заставу ў Бераставіцкім раёне. Трывожная група, якая выехала на месца, выявіла мноства слядоў людзей. Хутка службовы сабака вывеў пагранічнікаў на парушальнікаў. Мужчыны знаходзіліся ў 200 метрах ад мяжы. Яны назваліся грамадзянамі Марокко. Пры сабе замежнікі мелі толькі мабільныя тэлефоны. На дадзены момант праводзіцца разбіральніцтва, устанаўліваюцца асобы затрыманых. За спробу незаконнага перасячэння мяжы мараканцам пагражае штраф да 100 базавых велічынь з дэпартацыяй.